Другая кніга цароў, раздзел 24. Ізноў узгарэўся гнеў Господа на Ізраіль, і намовіў Давіда супраць Ізраіля, кажучы: «Ідзі, палічы Ізраіля і Юду». І сказаў цар Йоабу і кіраўнікам войска свайго, якія былі пры ім: «Абыдзі усе пакаленні Ізраіля ад Дана аж да Беэрсэбы і палічы народ, каб я ведаў колькасць яго». І Йоаб сказаў цару: «Хай Господ Бог твой павялічыць у 100 разоў народ, колькі ёсць цяпер, перад вачамі гаспадара майго цара. Але навошта гаспадар мой цар захацеў зрабіць гэта?» Але загад цара Йоабу і кіраўнікам войска перамог. І выйшлі Йоаб і кіраўнікі войска ад цара, каб палічыць народ Ізраіля. І калі пераправіліся яны праз Ярдан, пачалі свой шлях ад Араэра і ад горада, які знаходзіцца ў сярэдзіне лагчыны, ідучы ад Гада і Язэра. І пайшлі яны ў Галаад і ў зямлю хітэйцаў у Кадэс, і прыйшлі ў Дан. І з Дана павярнулі ў Сідон, і прыбылі яны ў крэпасць Тыр, і ва ўсе гарады гівеяў і хананеяў, і накіраваліся ў Нагэб юдэйскі, у Беэрсэбу. І абышоўшы ўсю зямлю, праз 9 месяцаў і 20 дзён вярнуліся ў Єрусалім. І Йоаб перадаў цару лік перапісанага народа. І Ізраіль палічыў 800 000 ваяроў, здатных да бою, і Юда 500 000 ваяроў. А сэрца Давіда ударыла яго пасля таго, як палічаны быў народ, і сказаў Давід Господу: «Цяжка зграшыў я гэтым учынкам, а цяпер прашу, Господзе, каб дараваў ты правіннасць паслугача твайго, бо вельмі я неразумна зрабіў». Такім чынам, назаўтра ўстаў Давід рана, і скіраваў Господ слова да прарока Давіда Гада, які бачыць, кажучы: «Ідзі і скажы Давіду, гэта кажа Господ: 3 пакаранні я кладу табе, выберы адно, што пажадаеш з іх, каб гэта я зрабіў табе». І калі прыйшоў Гад да Давіда, ён паведаміў яму, кажучы: «Або хай пануе голад 3 гады ў цябе, у тваёй зямлі, або хай 3 месяцы уцякаеш ты перад тваімі ворагамі, і хай яны пераследуюць цябе. Бо хай на працягу 3 дзён будзе панаваць пошасць на тваёй зямлі. Дык вось цяпер рассудзі і вырашы, што мне адказаць таму, які мяне паслаў». А Давід адказаў Гаду: «Гора мне, але лепш, каб мы трапілі ў рукі Господа, чым у рукі людзей, бо ў яго шмат міласэрнасці». І выбраў сабе Давід пошасць, і былі дні жніва пшаніцы. І напусціў Господ пошасць на Ізраіль ад раніцы аж да умоўленага часу. І памерла тады, пачынаючы ад Дана да Беэрсэбы, 70 000 чалавек. І калі выцягнуў анёл руку сваю на Єрусалім, каб яго знішчыць, Господ злітаваўся дзеля смутку і сказаў анёлу, што нішчыў людзей: «Хопіць цяпер, спыні руку сваю». І быў анёл Господаў каля тока Арнана Євусея. І Давід, калі бачыў анёла, які забіваў людзей, маліў Господа: «Я зграшыў, я дзейнічаў бязбожна, а яны, гэтыя авечкі, што яны зрабілі? Прашу, хай рука твая павернецца на мяне і на дом бацькі майго». А ў той дзень прыйшоў Гад да Давіда і сказаў яму: «Ідзі, пастаў ахвярнік Господу на таку Арнана Євусея». І пайшоў Давід па слове Гада, як загадаў яму Господ. І глянуўшы, Арнан убачыў цара і паслугачоў яго, якія ішлі да яго. І выйшаўшы, ён пакланіўся цару тварам да зямлі і сказаў: «Што за прычына, што прыходзіць цар, гаспадар мой, да паслугача свайго?» Кажа яму Давід: «Купіць у цябе ток і паставіць на ім ахвярнік Господу, каб спынілася пагібель, якая пануе паміж людзьмі». І сказаў Арнан Давіду: «Хай бярэ гаспадар мой цар і складае ахвяру, як яму падабаецца. Вось валы на цэласпаленне,
і павозка, і ярмы валоў на дровы. О, цар, усё аддае Арнан цару. І працягваў гаварыць Арнан цару: «Хай Господ Бог твой прыме тваё абяцанне». Цар у адказ яму сказаў: «Ніякім чынам, я куплю за грошы ад цябе і не складу дармавое цэласпаленне Господу, Богу майму». І купіў Давід ток і валоў за 50 сікляў срэбра. І пабудаваў Давід там ахвярнік Господу, і склаў ахвяру цэласпалення і прымярэння, і злітаваўся Господ над зямлёю, і спынілася кара Ізраіля.